Один замежный вандроўнік, вярнуўшыся са свайго падарожжа, у коле сяброў расказваў, што, кажа, хлопцы, я ніколі не думаў, што што-небудзь можа быць велічней за Нотр-Дам альбо Кёльнскі сабор. Оказывается, ёсць. Ведаеце дзе? На Беларусі. Там ёсць замак, ну, нават не замак, а царква. Дык што ж гэта за будынак, які настолькі ўразіў замежнага вандроўніка? Я вырашыў разгадаць гэтую таямніцу. І вось я тут. Гродненская вобласць, Зельвенскі раён, вёска Сынкавічы. Дзень добры, панове! У старажытныя часіны беларусы вельмі моцна пакутавалі ад набегаў татар і крыжакоў. І вось яны бралі і сыходзілі ў лес далёка ад буйных шляхоў, будавалі там хаткі і жылі сабе паціху. І вось у 13 стагоддзі сюды прыйшла адна сям'я. Бацька, маці, 5 дачок і 1 сын. І ўсё было добренька, і паціхеньку жылі, пакуль сын не вырас і не пачаў задаваць бацьку такія вось пытанні. А чаму мы ні да кого не ходзім у госці? Чаму да нас не прыходзіць ніхто, тата, а? Ці што, можа, ва ўсім свеце жывем мы толькі адныя? І вось бацька сыну патлумачыў, што да чаго. Ну, што на нашу зямлю прыйшлі ворагі. Сын выслухаў бацьку і кажа: «Дык што ж, тата, ты лічыш, што лепей адсядзецца ў лесе, а можа, ўсё ж возьмем зброю ў рукі і пойдзем бараніць наш край?» І вось, сказаўшы так, праз некалькі дзён сын знік. І вось калі бацька ўбачыў, што няма ні коня, ні зброі, то ён зразумеў, што сын пайшоў змагацца за радзіму. Ён яго чакаў кожен дзень, але так і не дачакаўся. Кажуць, ён выходзіў на дарогу, глядзеў кудысьці далёка і казаў: «Эх, сынку мой, сынку, мусіць, ты дзесь загінуў, баронячы свой край». І вось калі на гэтым месцы ўзнікла паселішча, то яго так і назвалі у гонар таго сына, што пайшоў бараніць свой край, Сынкавічы. А тым часам у 1377 годзе на Беларусі памёр князь Альгерд. Пасля яго княжыць пачаў ягоны сын Ягайла. І вось Ягайла не падзяліў нешта ўладу паміж сваім родным дзядзькам Кейстутам і ягоным сынам Вітаўтам. І, запрасіўшы іх да сябе ў Вільню на перамовы, захапіў іх у палон. І вось па загаду Ягайлы Вітаўта і Кейстута прывезлі ў Крэва і зачынілі ў адной з вежаў крэўскага замка. У гэтай вежы Кейстут быў задушаны, а Вітаўт пры дапамозе сваёй служанкі, перапрануўшыся ў яе вопратку, уцёк. Энцыклапедычная даведка. Вітаўт, князь Гарадзенскі, Трокскі. З 1392 года вялікі князь Вялікага княства Літоўскага.
адзін з самых выдатных дзяржаўных дзеячаў. Пры ім беларуска-літоўская дзяржава дасягнула найбольшай магутнасці і памераў ад пскоўскай мяжы да Чорнага мора і ад Акі і Курска да Галіцыі. Падчас княжання Вітаўта некаторым беларускім гарадам было дадзена самакіраванне паводле магдыбургскага права. За сваю палітычную дзейнасць атрымаў мянушку «Вялікі». І вось Вітаўт, уцёкшы з Крэва, накіраваўся ў бок Слоніма, бо ведаў, што недалёка ад Слоніма ёсць вёсачка Сынкавічы, дзе жывуць сапраўдныя патрыёты, якія ніколі не выдадуць свайго князя. Слаўся князь Вітаўт, гаспадар на Літве. Адна шабля для спадара, друга шабля на татара. Слаўся князь Вітаўт, гаспадар на Літве. Кашовым бліснуў сонцы шабляй новай. Слаўся князь Вітаўт, гаспадар на Літве. І вось каля месяца Вітаўт хаваўся ў развалінах старажытнай крэпасці ў Сынкавічах, якую, кажуць, яшчэ тут пабудаваў князь Міндоўг. Пасля Вітаўт перабраўся ў Прусію, сабраў тут войска там, вярнуўся ў Літву і стаў вялікім князем літоўскім. І пра Сынкавічы ён не забыўся, удзячны людзям і Богу, ён тут пабудаваў вось гэты храм. верыць у тое, што вось гэты храм пабудаваў сам вялікі князь Вітаўт, то ў наступным годзе храму спаўняецца 600 гадоў. Хаця ў энцыклапедыях сказана, што храм гэты ў Сынкавічах пабудаваны быў не ў 15 стагоддзі, а ў 16. Але вось настаятель храма, айцец Арсений, мае на гэты конт сваё меркаванне. Известно также из исторической летописи, что в 1407 году, это был как раз 25-летний юбилей его чудесного спасения, великий князь Витовт вместе со своим двором и со всеми своими близкими приезжал сюда и принимал участие в освящении этого храма. Здесь он задержался почти 2 дня.
Вот. Хотя это был очень тяжелый период для Великого княжества Литовского, потому что велись войны. Вот. Об этом также и говорят архивные данные, которые были найдены в Национальном архиве. Вот. Это докладная записка Евстафия Михайловского, священника, который в конце XIX века здесь служил, вот, и который больше всех занимался исследованием этого храма, значит, и делал также капитальный ремонт этого храма. И в этом в своей докладной записке он пишет, что в 1881 году во время расчистки штукатурки на стенах храма были найдены надписи, граффити, которые датированы XII, XIII, XIV веком. Вот. А также при храме находилось 2 колокола. Один был датирован 1470 годом, вылет, на нем было написано 1470 Анна Домини, а на втором колоколе 1689 год. Імёны дойлідаў, на вялікі жаль, засталіся невядомымі, хаця хлопцы стварылі сапраўдны сусветны шэдэўр. Тады яны нават не думалі аб тым, што праз некалькі стагоддзяў мастацтвазнаўцы будуць ламаць галаву над тым, да якога тыпу архітэктуры аднесці сынкавіцкі храм. Думалі, а потым вывелі такі тэрмін, як беларуская готыка. Энцыклапедычная даведка. Беларуская готыка. Накірунак стылю архітэктуры, які ўзнік у 14 стагоддзі на тэрыторыі Беларусі. Праваслаўныя храмы гэтага перыяду характарызуюцца самабытнай чатырохвежавай кампазіцыяй, наяўнасцю абарончых прыстасаванняў, а таксама кантрасным бела-чырвоным дэкаратыўным вырашэннем. На сённяшні дзень захаваліся Барысаглебская царква ў Навагрудку і цэрквы-крэпасці ў вёсках Мураванка і Сынкавічы. Кажуць, што калісьці храмы ў стылі беларуская готыка у нас тут сустракаліся на кожным кроку. Гэта і Сафійскі сабор у Полацку, і Дабравечынская царква ў Супраслі. Але вось да нашых дзён у сваім першапачатковым выглядзе дайшоў толькі адзін храм у Сынкавічах. Храм яшчэ, кажуць, захаваўся і таму, што Сынкавічы знаходзяцца на ўзбоч ад галоўных шляхоў. І патрапіць сюды, не ведаючы, што тут знаходзіцца вёска, было проста немагчыма. І яшчэ кажуць, што чалавек, які прыходзіў з кепскімі намерамі да гэтага храма, то яго чакаў недобры лёс. Ось як, напрыклад, здарылася з шведскім каралём Карлам XII. Мясцовыя жыхары расказваюць, што гэтая гісторыя здарылася ў 1709 годзе падчас паўночнай вайны, калі шведскі кароль Карл XII быў у Сынкавічах са сваім войскам. Ён, кажуць, сядзеў на кані, доўга глядзеў на храм, а пасля загадаў: рыхтуйце гарматы. І вось калі першая гармата стрэліла па храму, то з усіх бакоў на шведскіх салдат наляцелі крумкачы. Міфалагічная даведка. Крумкач, ён жа воран. Адзін з цікавых і разам з тым маладаследаваных персанажаў беларускага фальклору. Гэтую птушку звычайна суадносяць з воднай стыхіяй. Часта звязваюцца са светам памерлых. Лічыцца змагаром за праўду і справядлівасць. Галоўная функцыя крумкача – назіранне за правільнасцю жыцця. У адпаведнасці са сваімі высновамі ён караў ці выратоўваў людзей. Шведы ледзь адбіліся ад крумкачоў, і, як вы ведаеце, пасля гэтага яны пацярпелі паразу пад Палтаваю. Так што Сынкавічскі храм ніколі, ні падчас ніякай вайны, якая адбывалася ў нас на Беларусі, не быў разбураны. У сярэдзіне 16 стагоддзя вёску Сынкавічы набыў шляхціч Іван Есьман, які паходзіў з татарскага роду асманаў, якія прынялі праваслаўе і пачалі называцца есьманамі. І, кажуць, калі ён набыў Сынкавічы, то вельмі хутка стаў адным з заможных шляхцічаў Зельвеншчыны.
А ў сярэдзіне 18 стагоддзя вёска падзялілася на два фальваркі, і адзін з фальваркаў набыў шляхціч Войцэх Пуслоўскі, які пасля стаў слонімскім старостам. Энцыклапедычная даведка. Войцэх Пуслоўскі нарадзіўся ў 1762 годзе. Вызначаўся як актыўны прадпрымальнік. Будаваў дарогі, млыны, вінакурні, прадпрыемствы па вырабу жалеза, паперы, сукна, смалы і іншага. Упершыню на Беларусі выкарыстоўваў паравыя рухавікі. Філантроп. З 1831 года старшыня Віленскага таварыства дабрачыннасці. Пабудаваў касцёлы ў Альшеве, Целяханах, палацы ў Альберціне і Песках. Да адмены прыгоннага права у Сынкавічах сяляне дзяліліся на тры катэгорыі. Гэта цяглыя, паўцяглыя і агароднікі. Цяглымі называлі тых, хто як бы падпарадкоўваўся пану і меў поўны кавалак зямлі. Паўцяглыя, якія выконвалі палову павіннасці і малі палову кавалка. А агароднікамі называлі тых, хто жыў са свайго ўласнага агарода і нікому не падпарадкоўваўся. І, кажуць, у іх настолькі былі добрыя ўраджаі, што кожны з іх меў каня, а то нават і 2 коней. І вось пасля адмены прыгоннага права усе сяляне пачалі займацца агародніцкім бізнесам, пачалі заможнець, пачалі набываць розныя механізмы, там сажалкі, сячкаркі, малацілкі, і кожны з іх ужо меў не толькі каня для выезду, але і валоў для апрацоўкі зямлі. Гаспадары Сынкавіч сюды заязджалі вельмі рэдка, але вось на пачатку 20-го стагоддзя сюды завітаў Францішак Пуслоўскі. Пастаяў, паглядзеў, аглядзеў наваколле, всё ёсць. Зямля, лес, рэчка, возера, і вырашыў заснаваць тут вінакурную мануфактуру. Дарэчы, вінакурны бізнес быў сямейнаю справаю шляхцічаў Пуслоўскіх. Менавіта яны першыя на абшарах расійскай імперіі пачалі займацца вытворчасцю спірта. І нават сам пастаўшчык яго імператарскай вялікасці славуты Пётр Смірноў для сваіх заводаў закупаў толькі беларускі спірт. Вось гэтая вінная мануфактура ў Сынкавічах была адчынена яшчэ ж у 1905 годзе. Тут быў нават паравы рухавік. Але вось жыць сяляне лепш не сталі. Ну, уявіце сабе, гарэлкай пачалі гандляваць з 7 раніцы і да 10 гадзін вечара. Літр гарэлкі каштаваў 17 копеек, а працоўны за тыдзень зарабляў аж 5 рублёў. І вось калі Францішак Пуслоўскі зноў наведаў Сынкавічы, то ён проста не пазнаў мясцовых сялян. Яшчэ нядаўна мужыкі, якія былі разважлівыя, працавітыя, жанчыны вясёлыя, то тут ужо было зусім усё наадварот. Ну, самі разумееце, у сем'ях пачаліся сваркі, бойкі, і Пуслоўскі падумаў,
зачынюе гэту вінакурню. Гары ён гарам, гэту спіртусовы бізнес. Людзі мне даражэй. Пасля пачалася Першая сусветная вайна, за ёю кастрычніцкая рэвалюцыя, і Сынкавічы ўвайшлі ў склад Польшчы. І савецкая ўлада сюды прыйшла толькі пасля 1939 году. У тым жа годзе шляхцічы пуслоўскія пакінулі Сынкавічы і з'ехалі за мяжу. З іхняй сядзібы пуслоўскіх савецкая ўлада зрабіла сельсавет, а з Сынкавічскай царквы зернесховішча. Сынкавічскі храм збіраецца ўнесці ў спіс міжнародных помнікаў ЮНЕСКО. І вядома, што ён адлюстроўвае сваю эпоху, тую эпоху, калі на нашай зямлі былі міжусобныя войны, калі храмы нагадвалі крэпасць, калі людзі тады мелі за гонар памерці за сваю бацькаўшчыну. А вось цікава, што мы, людзі нашай эпохі, пакінуць пасля сябе, якія помнікі. Да пабачэння!